Стрельба каля прэзідэнцкага палацу, экскурсіі па аўтазаку і падарожжа ў каменны век. Лукашенко выказаўся пра нелегальную міграцыю. Это моя работа, работа правительства. У Беларусі свае анёлы-ахоўнікі. Вітаем, сябры, у наш чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі распавядзём ужо зараз. Стала вядома пра дэталі нападу на прэзідэнцкі палац. Перастрэлка працягвалася каля гадзіны і скончылася паловай на 10-ю вечарам 8 студзеня. Загінула 18 нападнікаў. Адбылося это ў сталіцы Чада Нджамене. У Беларусі такое было б немагчыма хаця б з тае прычыны, што Лукашэнку лічаць не прэзідэнтам, а дыктатарам, што незаконна ўтрымлівае ўладу. Што датычыць Чада, то ўрад этой краіны заявіў, што сітуацыя цалкам пад кантролем і сур'ёзнай пагрозы няма. Афіцыйнай інфармацыі пра асобу нападнікаў пакуль не прад'яўлена. Некаторыя крыніцы мяркуюць, што да нападу можа быць датычная ісламіцкая тэрарыстычная арганізацыя Бока Харам, але ўлады пакуль устрымліваюцца ад пацвярджэння этой інфармацыі. Урад назваў напад спробай дзяржаўнага перавароту. Ці знаходзіўся ў момант атакі ў палацы прэзідэнт Мохамед Идрис Дэби Итна, інфармацыі пакуль няма. Нагадаем, пасля гібелі былога прэзідэнта Ідрыса Дэби Итна ў 2021 годзе пераходная ўлада была перададзена яго сыну, Мохамеду Ідрысу Дэби Итна, які ўзначаліў ваенны пераходны савет. Нягледзячы на завяршэнне пераходнага перыяду, тэрмін быў працягнуты, што дазволіла Дэбі балатавацца на выбарах у 2024 годзе, дзе ён атрымаў 61% галасоў. Сітуацыя ў краіне ускладняецца і на фоне разрыву Чадам супрацоўніцтва з Францыяй у сферы бяспекі, якое завяршаецца поўным вывадам французскіх войскаў да канца студзеня 2025 года. А мы вяртаемся ў Беларусь. Там, як мы і казалі ў папярэднім выпуску, прэс-сакратар Лукашэнкі Наталля Эйцман у інтэрв'ю каналу РБК заявіла, што ніякіх выбачэнняў Лукашенка не прыносіў, бо выбачацца, маўляў, няма за што. І наогул, Украіна сама вінаватая, бо перш за злучаныя штаты ўвела санкцыі супраць Беларусі. Адказ у стылі, а у вас неграў лінчуюць. Таму, па словах Эйцман, ні перад кім не выбачаўся, нічога такого не гаварыў і не пісаў. Ничего он мне не писал. Ну как это не писал? Поройтесь, Порфирий-то. Парыўшыся ў сваёй памяці, Эйцман усю віну спісала на Лукашэнку малодша. Вядома ж, не без ведама Лукашэнкі старэйша. Маўляў, гэта воля Колі. Ён папрасіў бацьку патэлефанаваць Зяленскаму. А вось беларусу, які зладзіў бойку ў Таіландзе, дакладна прыйшлося выбачацца перад прадстаўнікамі мясцовай паліцыі за тую бойку, што учыніў недзе месяц таму. Гэтым беларусам аказаўся 39-гадовы Сергей, жыхар Брэста, майстар спорту па армрэслінгу і кандыдат у майстры па пауэрліфтінгу. Ён прыйшоў у паліцэйскі пастарунак са сваім адвакатам і публічна папрасіў прабачэння. Ён заявіў, што гатовы прыняць любое пакаранне, якое прызначыць суд. Мужчыну прад'явілі абвінавачванні па 3 артыкулах: парушэнне грамадскага парадку ў стане ап'янення, супраціў паліцыі пры выкананні іх абавязкаў, прычыненне шкоды маёмасці. Сергею можа пагражаць за гэта вялікі турэмны тэрмін. Нядаўна пісалі, што беларусам вельмі падабаецца Таіланд, і турыстычны поток туды павялічыўся ўдвая. Атрымоўваецца, што берасцейцу там так спадабалася, што ён вырашыў застацца там на некалькі гадоў. Хаця, можа, выбачэнні, і не толькі выбачэнні, усё ж дапамогуць. Хто ж не можа дазволіць сабе паездку ў Таіланд, то можа зладзіць сабе экскурсію па аўтазаку. Пошли, подождай. Меня. Пошли, посмотрим. Я боюсь не смыть. Я тоже не смеюсь. Ну. Нядаўна падобнае відэа з'явілася ў тыктоку. Што праўда, гэта ўсё ж не зусім сапраўдны аўтазак. У каментарах пішуць, што гэта машына для перавозкі службовых нарадаў. Тым не менш, ідэя нядрэнная. Можна нават міжнародны турызм развіваць у гэтым напрамку. Акрамя аўтазакаў можна паказваць і іншую тэхніку для разгону дэманстрантаў. Это для разгона змагаров на выставке представлено. Это их возить будут. Ну, а это душ Шарко.
Замест таго, каб паказваць замежнікам замкі ды палацы, лепш прапанаваць ім акунуцца ў атмасферу сапраўднай гасціннасці ад сілавікоў. У праграму, акрамя паездкі на аўтазаку, трэба ўключыць шпацыр па камерах з дызайнам мінімалізму, знаёмства з металічнымі нарамі, а таксама кароткі курс пра тое, як правільна складаць рэчы ў перадачу. Для тых, хто захоча больш глыбокага пагружэння, можна прадаваць сутачныя квіткі ў камеру. Зараз жа экстрэмальны турызм набірае папулярнасць. Вось толькі шмат каму тут не да жартаў. Экскурсіі па турмах у Беларусі шмат для каго з'яўляюцца далёка не турыстычнай забавай. А каму такая экскурсія будзе не даспадобы, то той можа адправіцца ў каменны век. І для гэта не трэба вынаходзіць нейкую машыну часу. Дастаткова паехаць у Юрыю ці Калінкавіцкае раёну, што на Гомельшчыне. Там летась побач з музеем мамантаў з'явілася сям'я краманьёнцаў, якую сыгралі мясцовыя культработнікі. Гэта выклікала смех як у гледачоў, так і ў саміх работнікаў. Але калінкавіцкім чыноўнікам было не да смеху. І ў гэтым годзе яны вырашылі правесці цэлы фэст, прысвечаны жыццю першабытных людзей. На фэсце плануюцца рамесныя кірмашы, майстар-класы па стварэнні ўпрыгожвання з косці і каменю, першабытнымі абрадамі і забавамі, гульня ў косці ў стылі старажытнага боулінга, старажытныя шахматы, наскальныя малюнкі, выраб прылад працы сваімі рукамі і шмат чаго іншага. Як справа ўдала пойдзе і надалей, то з усёй краіны можна будзе стварыць музей, вазіць турыстаў і паказваць усяму свету, як можна з'ехаць з глузду цэлай краіны. Ёсць і іншыя турысты, якія наведваюць Беларусь. Іх поток будзе ўзрастаць, пра што заявіў Лукашенка, наведваючы храм у Лагойску падчас праваслаўных калядаў. Меў ён на ўвазе нелегальных мігрантаў. А через нас сейчас огромный транзит на Запад, куда они стремятся. И нас все обвиняют в том, что мы способствуем этой миграции. Я тоже всегда был честен. Мы никого от мигрантов защищать не будем. Особенно тех, кто вводит против нас экономические санкции. Заходнія межы ён абараняць не збіраецца, але свае чаму тады не ахоўвае тых жа мігрантаў? Значыць, ён сам эту праблему і стварае? Это моя работа, работа правительства, органов власти. Хоць тут он не схлусіў, сказаў усё як ёсць. І пра Новы год он таксама не схлусіў. Наступивший Новый год будет непростым. Он будет тяжелым. Но мы его преодолеем. Колькі я памятаю, яго ніколі не было гадоў простых. Яшчэ на пачатку свайго кіравання ён сказаў, што беларускі народ будзе жыць дрэнна, але нядоўга. Не толькі Лукашенка павіншаваў вернікаў са святам нараджэння Хрыстова. Павіншавалі сваіх прыхільнікаў з гэтым, хто б мог калі падумаць, і камуністы. Яны наогул заявілі, што якраз Ісус і быў першым камуністам. Таму і няма чаго здзіўляцца, што анёлы вакол храмаў выглядаюць не зусім так, як прынята іх маляваць. А паслухаўшы голас міліцэйскага начальніка, ды паглядзеўшы на яго суровы твар, адразу з галавы да пят пранікаешся святочным калядным настроем. В Министерстве внутренних дел готовы к обеспечению общественного порядка и безопасности граждан в Рождество. Особое внимание местам богослужений и территориям, прилегающим к храмам. Просим с пониманием отнестись к принимаемым органами внутренних дел повышенным мерам безопасности, соблюдать установленный порядок проведения массовых мероприятий. Асабліва спадабаліся два апошнія кадры. Тут без каментароў. Лукашэнкаўскія ўлады ўпершыню за доўгі час паказалі Віктара Бабарыку. Кароткае відэа, запісанае ў пакоі Новаполацкай калоніі, з'явілася ў канале Романа Пратасевіча. На кадрах Бабарыка выглядае схуднелым, але жывы. Ён знаходзіцца ў добрым гуморы і не згубіў сваёй красамоўнасці, адзначае Пратасевіч. Таксама ён перадаў Бабарыку весткі ад яго родных. Віктар Бабарыка быў арыштаваны 18 чэрвеня 2020 года пасля абвяшчэння пра свой намер балатавацца ў прэзідэнты. У ліпені 2021 года яго судзілі на 14 гадоў пазбаўлення волі. З лютага 2023 года рэжым утрымання палітыка стаў значна больш жорсткім. Адвакатаў да яго не пускалі і наогул не было ніякай інфармацыі.
У красавіку того ж года Бабарыка быў шпіталізаваны, але пасля перавозкі ў турэмны шпіталь яго вярнулі ў калонію. Відэо з палітыкам стала першым публічным з'яўленнем Віктара Бабарыкі за 2 гады, калі кантакт з ім быў амаль немагчымы. Па ўсяму, відаць, гэта сігнал з захаду, што Лукашенка гатовы гандлявацца і паказвае тавар. Прыкра толькі, што таварам у гэтым гандлі выступаюць людзі. Тым часам стала вядома, што вядомы расійскі прапагандыст, рэжысёр і тэлевядучы Тыгран Кеасаян перанёс клінічную смерць і знаходзіцца ў коме. Яго жонка Маргарыта Сіманьян пацвердзіла, што яго муж знаходзіцца ў цяжкім стане. Прадстаўнік Крамля Дмітрый Пяскоў выказаў пажаданне хутчэйшае выздараўлення рэжысёру, а вось шмат хто ў гэтай сувязі пажадаў Тыграну хутчэй адправіцца на канцэрт да Кабзона і не забыцца захапіць з сабой сваю Маргарыту. Гэта ж як трэба жыць і працаваць, каб столькі мільёнаў людзей цябе ненавідзелі і жадалі твою смерці? Што тады казаць пра тых, на кого працуюць гэтыя прапагандысты? Дзякую вам за лайкі і каментары. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі або не падабайкі, каментуйте. Дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украіне!